80 гадоў таму 15 студзеня 1938 года была заснавана Віцебская вобласць. Гісторыя і перспектывы развіцця самага паўночнага краю Беларусі. У Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва выстава латвійскіх мастакоў «Сучасны дыялог». Яна распачынае год культурнага рэгіянальнага беларуска-латвійскага абмену, прысвечанага стагоддзю незалежнасці Латвіі. Валейбольны клуб «Марка ВДТУ» зняўся на 5-й радок турнірнай табліцы рэспубліканскага чэмпіянату. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. 80 гадоў таму, 15 студзеня 1938 года, была заснавана Віцебская вобласць. Хто стаяў ля вытокаў стварэння рэгіёну, якія цікавыя дакументы захоўваюць архівы, якія перспектывы развіцця самага паўночнага краю Беларусі адкрываюцца зараз у матэрыяле Юліі Устінавай. Віцебскае княства, Віцебскае воеводство, Віцебская губерня, Віцебская округа. 15 студзеня 1938 года першая сессия Верховного Совета СССР зацвердзіла пастанову аб стварэнні ў БССР 5 областей, у тым ліку Віцебскай. 20 февраля 1938 года уже было принято постановление об образовании Витебской области в составе 20 районов. Но пока еще не был избран областной совет депутатов, был избран оргкомитет по образованию Витебской области. И первым председателем оргкомитета был Сергей Петрович Мельников. Асноўная кіруючая сіла ў той час камуністычная партыя. Абласны камітэт кампартыі размяшчаўся ў будынку, дзе зараз знаходзіцца Віцебскі мастацкі музей. Первым секретарем Витебского обкома партии был Ананьев Анатолий Андреевич. Во всех энциклопедических справочниках первым секретарем Витебского обкома называют Стулова Ивана Андреевича. Это действительно очень легендарная личность. Он долгое время возглавлял обком коммунистической партии, Витебский обком, был первым секретарем подпольного Витебского обкома, то есть практически руководил всей подпольной партизанской работой на территории Витебской области. Но все-таки, если смотреть по хронологии, то Ананьев Анатолий Андреевич был первым. У Віцебск перададзены арыгінальныя дакументы першага сакратара Віцебскага абкама партыі Анатолія Ананьева. У студзені 39-го адбыліся выбары ў Віцебскі аблсавет дэпутатаў, а праз год на першай сесіі аблсавета абраны абласны выканаўчы камітэт у складзе 15 чалавек. Першы старшыня Ілля Рабцаў. Витебская область к этому времени, в ней проживало около 1 200 000 человек, то есть практически как и сегодня цифры совпадают. Здесь было 8 городов, 19 поселков городского типа. В области работало 493 промышленных предприятия, 65 электростанций, почти 3000 колхозов. В этот период удельный вес области в промышленности составлял в промышленности БССР составлял 26,5%. Мирные планы порушила война. Пасля Вялікай Айчыннай Віцебшчына аднаўлялася літаральна з руін. Сёння Віцебская вобласць – развіты прамысловы рэгіён Беларусі. Прадукцыя мясцовых таваравытворцаў пастаўляецца ў 80 краін свету. Прамысловы комплекс вобласці ўключае больш за 1100 прадпрыемстваў з улікам малых і мікраарганізацый, на якіх працуе звыш за 100 000 чалавек. Прамысловыя прадпрыемствы забяспечваюць 100% выпуск рэспубліканскага аб'ёму даламітавай мукі для вапнавання, больш за 90% ільняных тканін, палімераў этылену ў першаснай форме, дываноў і дывановых вырабаў, больш за 50% абутку. У рэгіёне вырабляецца трэць усёй электраэнергіі рэспублікі. Распрацавана стратэгія развіцця рэгіёна. На перспективу мы видим развитие именно промышленного комплекса за счет использования местных видов ресурсов. Это деревообработка, это агропромышленный комплекс, это пищевая и легкая промышленность. Мы видим развитие за счет вложения инвестиций в агропромышленный комплекс. И уже принято решение по началу строительства в 2018 году 12 молочно-товарных комплексов новых современных, 4 репродукторов. На сегодняшний день подписан инвестиционный договор с китайской компанией Direx, которая будет строить у нас в области крупный агропромышленный биокомплекс. Перед рэгіёнам стаяць амбіцыйныя задачы, і для іх выканання ёсць патэнцыял. Юлія Устінова, Дмітрый Котаў, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск.
100-гадовы юбілей у гэтыя дні адзначае камісія па справах непаўналетніх. З гэтай нагоды ў Віцебску прайшлі ўрачыстасці. На іх прыйшлі тыя, хто сёння стаіць на ахове дзяцінства. Прадстаўнікі аддзелаў адукацыі, управлення ўнутраных спраў, аховы здароўя, пракуроры і непасрэдна ўдзельнікі камісіі па справах непаўналетніх. 10 лет назад был принят декрет номер 18, который позволил, скажем так, больше глубоко посмотреть на неблагополучие семейное и вот именно больше внимания уделить детям, которые у нас проживают, воспитываются в неблагополучных семьях. Социальное сиротство снизилось, и показатель лишения родительских прав тоже уменьшился в 2 раза. То есть, как бы, работа, которая проводится, она не бесследная, она дает результат. Сёння ў Віцебску створаны і плённа працуюць 4 камісіі па справах непаўналетніх. Па выніках апошніх 10 год, дзякуючы прафесіяналізму і адданасці працы, удалося ўдвая скараціць колькасць злачынстваў, у якіх фігуруюць непаўналетнія. Віцебскі цэнтр сучаснага мастацтва прадстаўляе творчасць 2 латвійскіх мастачак – Анцы Грысмані і Крысціны Селані. Выстава «Сучасны дыялог» – гэта дыялог прафесійнага і пачынаючага мастацтва. Анцы Грысмані – дактарант Латвійскай акадэміі мастацтваў, самадзейная мастачка Крысціна Селані, яе вучаніца. У экспазіцыі прадстаўлены беспрадметны жывапіс. Работы выкананыя ў розных змешаных тэхніках, у тым ліку і аўтарскіх. А яшчэ гэта спроба аб'яднаць жывапіс з музыкай. Некоторые работы говорить об сакральными делами. Вы там можете видеть символику и тоже тексты. Я работаю в Mixed Media. Это другие материалы. Это выставка «Диалог Беларуси и Латвии», диалог искусства профессионального и искусства развивающегося, и также диалог 2 художниц, которые взаимодействуют в своих работах. 2018 год является юбилейным годом. Это 100 лет латвийской независимости, латвийскому государству. И художницы посвящают свой проект именно своей стране и этому году юбилейному. Это только показывает, что в Латвии есть довольно обширные такие традиции искусства. И в этом, например, как нетрадициональная такая или более такая современное искусство тоже интересно, которое в Латвии делается и которое можем показать в Витебске. Выстава «Сучасны дыялог» распачынае год культурнага рэгіянальнага беларуска-латвійскага абмену. 2018 знакавы для Латвіі, сёлета адзначаецца 100-годдзе яе незалежнасці. Мерапрыемствы праграмы супрацоўніцтва будуць ладзіцца на працягу года і абяцаюць быць насычанымі і разнастайнымі. Крадзеж рэквізітаў банкаўскіх пластикавых картак – гэта новае і па выніках 2017 года самае распаўсюджанае злачынства ў сферы высокіх тэхналогій. На тэрыторыі вобласці летась іх зафіксавана больш за 100. Сёння, каб скарыстацца пластикавай карткай, не абавязкова ведаць яе пін-код. Для пакупак у інтэрнэт-магазінах дастаткова дадзеных, размешчаных на самой карце. Таму жаданая здабыча для зламыснікаў – фота знешняга выгляду картак. Яны нават становяцца прадметам куплі-продажу на спецыяльных сайтах у інтэрнэце. В основном данные преступления, связанные с реквизитами, происходят в социальных сетях. Социальные сети находятся, все социальные сети, которыми у нас пользуются граждане, находятся на территории Российской Федерации, что, конечно же, несколько затрудняет раскрытие данных преступлений. Но в сфере международного сотрудничества нам Россия предоставляет указанные сведения, и данные преступления успешно раскрываются. Для того, чтобы не быть потерпевшим в данном виде преступления, необходимо просто-напросто никому не предоставлять свои пластиковые карточки, всегда держать их при себе. С обратной стороны ЦВВ-код, который напечатан рядом с подписью, лучше заклеить каким-нибудь даже бумажным скотчем, к примеру. Это обезопасит данные пластиковые карточки от расчетов в сети интернет. Злачынствы ў сферы высокіх тэхналогій становяцца ўсё больш папулярнымі. Гэта установка віруснага праграмнага забеспячэння, скімеры на банкаматах, фішынг у сацыяльных сетках. Праваахоўнікі з цяжкасцю паспяваюць за вынаходлівасцю кіберзламыснікаў, таму заклікаюць грамадзян больш уважліва ставіцца да захаванасці канфідэнцыяльнай інфармацыі, у тым ліку рэквізітаў пластикавых банкаўскіх картак.
За 2 тыдні 11 аварый, 7 загінуўшых і 5 параненых. Улічваючы дарожную абстаноўку, Дзяржаўтаінспекцыя вобласці перайшла на ўзмоцнены варыянт нясення службы. Вечарам пятніцы на вуліцы Шасэйнай у мікрараёне Білева ў Віцебску пешаход трапіў пад колы грузавіка. Мужчына ў стане алкагольнага ап'янення ішоў па ўскрайку дарогі ў цёмны час сутак і не быў абазначаны святлоадбіваючымі элементамі. У выніку аварыі ён атрымаў шматлікія траўмы і трапіў у рэанімацыю. Гэты участак дарогі аварыйна небяспечны, тут няма вулічнага асвятлення. На гэта скардзяцца і мясцовыя жыхары, і вадзіцелі аўтатранспарту. Очень опасным участок дороги, я всегда езжу здесь, еле крадусь, потому что видимость очень плохая. И пешеходы здесь ходят. И пешеходы ходят, вот там вот пошел без фликеров и не видно ничего. То есть, ну, на самом деле аварийно опасный участок. Дети в школу утром, вечером и взрослые то же самое. Это вообще очень опасный участок. По освещению что вы думаете? По освещению? Но вы же видите, что его здесь тоже нет. Сотрудники ГАИ города Витебска несут службу в усиленном варианте несения службы, уделяют особое внимание нарушению пешеходам правил дорожного движения. Так, за истекший период 2018 года к административной ответственности привлечено порядка 1000 пешеходов. При подходе к нерегулируемому пешеходному переходу убедитесь в своей собственной и личной безопасности. Переходите проезжую часть исключительно согласно правилам дорожного движения. Асноўныя прычыны аварыі – ігнараванне правілаў дарожнага руху як пешаходамі, так і вадзіцелямі. Валейбольны клуб «Марка» ВДТУ зняўся на 5-й радок турнірнай табліцы. Адбылося гэта пасля дамашніх гульняў з барысаўскім «Батэ». У стартавай сустрэчы весябляне ўступілі саперніку 1-3, а ў паўторнай з аналагічным лікам рэабілітаваліся ў вачах балельшчыкаў. Тэму працягне Сергей Мисурагин. У сёлетнім сезоне соперники поспели помериться силами у матчах на Кубок краіны и сгулять у регулярном чемпионате, а там досконало вывучили 1-1. Поединки у Витебску повинны были показать, как команды скористались трехтыдневой паузой в розыгрыше. Ці не сгубили волейболисты гульнявый ритм и функциональную готовность. Готовились упорно, вы понимаете, что перерыв большой, месяц, поэтому уделили внимание и ОФП, и технической подготовке команды. Тяжело, конечно, что не пришлось ни с кем поиграть нам этот период, но, в принципе, команда готовилась нормально. Я считаю, подготовились к этому туру именно, к Борисову. Сделали перерыв в районе недели, ребята отдохнули, занялись учебой, потому что много очень студентов, и продолжили работать у себя на базе, это в Бгувке. Есть какой-то у нас определенный рисунок на эту игру, определенные цели, задачи, то есть мы приехали сюда побеждать. У першым поединку проблемы напаткали віцеблян ужо ў стартавай партыі. Слабы прыём, ненадзейны блок і невыразная гульня ў атацы дазволілі барысаўчанам выйсці наперад 25-18. Пасля гэтага віцебляне ўсхамянуліся і аднавілі раўнавагу 25-23. А вось у трэцім і чацвёртым раўндзе падапечныя Михаіла Ханіка гулялі акадэмічна і марудна. Сапернік з лёгкасцю чытаў камбінацыі нашых землякоў і знаходзіў слабыя месцы ў іх абароне. У выніку Батэ ўзяў верх 3-1. У паўторным матчы было відавочна, што няўдача моцна разлавала игроков Марка. У першай партыі яны на тайбрэку вырвалі перамогу ў барысаўчан 28-26. У наступныя госці змаглі аднавіць раўнавагу. Рашаючай стала трэцяя партыя, дзе нашы землякі зноў на тайбрэку 26-24 канчаткова зламілі супраціўленне апаненту і давялі матч да перамогі 3-1. Гэта вікторыя дазволіла Марка ВДТУ абысці ў турнірнай табліцы сталічны Мапіт і ўзняцца на 5-е месца ў розыгрышы. Такім чынам, пакуль віцебляне спраўляюцца з задачай на папярэднім этапе розыгрышу трапіць у шасцёрку клубаў, якія разыграюць медалі чэмпіянату. Наступныя матчы каманда правядзе на выездзе з гродзенскім легіёнам і сталічным Мапідам. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны Віцебск. На гэта пакуль усё. Аб развіцці падзеі мы раскажам у наступных выпусках навін рэгіёну, а я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі, без істотных ападкаў на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўночна-ўсходні 3-8, днём парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы мінус 8-13, днём 4-9 марозу. У Віцебску будзе воблачна з праясненнямі, без істотных ападкаў на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўднёва-ўсходні 3-8, днём парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы мінус 10-12, днём 7-9 со знаком минус.